Як вы правялі сённяшні дзень? Добра на вуліцы пагулялі? З горкі накаталіся? А я вось выбіраю, якія рукавічкі мне заўтра на горку надзець. Мне і адны падабаюцца, і другія. Ну нічога, усё роўна хутка прыйдзецца іх схаваць. Наступнай зімой насіць буду. Салют усім! Янка, трэба нешта рабіць, і ты павінна мне дапамагчы. Ты што здарылася, Цёма? Як што? О, зіма заканчваецца. Гэта ж цудоўна, хутка вясна, пупышкі распусцяцца, кветкі расквітнеюць, сонейка будзе больш грыць, вяснушкі нашым носікам падорыць. І табе б толькі вяснушкі да кветачкі. А табе хіба гэта не падабаецца? Радуйся, што ручаі пабягуць, птушкі з выраю вернуцца. Янка, якія птушкі, калі я і на каньках не накатаў жа, і снегавікол не наляпіў. Ой, да нічога страшна, праз год зноў зіма будзе, вось тады і паспеш усё гэта зрабіць. Не, я не хачу год чакаць, я хачу гэта зімой. Не ведаю, ці паспееш ты. Усяго некалькі дзён да вясны засталося. Тады выйсце адно, трэба зіму падоўжыць. Ну не ведаю, Цёма, зіму ж за хвост не пацягнеш. Ой, на жаль, не пацягнеш, але неабходна нешта прыдумаць. Ну. І калі б ты была маёй сапраўднай сяброўкай, ты б таксама знайшла спосаб, як мне дапамагчы. Ну, шукаць розныя спосабы я вельмі люблю. І зараз падумаю. Падумай, калі ласка. Па-першае, Цёмачка, трэба уцяпліцца. Уцяпліцца? На што? Мне і так цёпла. Трэба, Цёмачка, трэба. Апранайся. Ну, так будзе здавацца, што зараз самая халодная пара. Ой, зрабіў усё, што ты параіла. А цяпер уяві, што ты вельмі моцна замёрз. Рабі вось так. А я буду дзьмуць на цябе быццам халодным зімовым ветрам. Цёма, ты чаго? Вельмі весела, Янка, ты вецер робіш. І мне ад яго не холадна, а наадварот горача робіць. У мяне ж вельмі цёплая шапачка і рукавічкі. Добра, скінь іх. Так, гэты спосаб падоўжыць зіму не падыходзіць. Ой, зусім не падыходзіць. А калі мы ў каляндар дададзім некалькі лісточкаў? Колькі дакладна? Ну, давай адзін зімовы месяц, ты згодна? Чакай тут, я хутка. Добры вечар, дзетачкі, мае любыя кветачкі. Прывітанне. Прывітанне, дзядулечка. І навошта вам гэты каляндар? Што вы будзеце тут шукаць? А мы не шукаем, мы новы каляндар ствараем. Новы? А навошта? Просто я шмат важных спраў не паспеў зрабіць. Вось мы і вырашылі дадаць у каляндар яшчэ адзін зімовы месяц. Цікава, а які? Як які? Ну, зараз люты, а давайте яго яшчэ раз і паўторым. Будзе люты нумар 2. Правільна, у ім і мароз, і снег, якраз тое, што трэба. А чаму вы самы кароткі месяц вырашылі падоўжыць? Цёма, мы пра гэта зусім не падумалі. У лютым жа дзён толькі 28. І праўда, трэба іншы зімовы месяц паўтарыць. Студзень. Тое, што трэба. Тады зноў будзем ялінкі ўпрыгожваць, карагоды вакол ёлачкі вазіць. А, я не супраць. Яшчэ адзін раз можна падарункі навагодні атрымаць. Гэта ж цудоўна. Але калі падоўжыць зіму, трэба будзе скараціць лета ці вясну? Ні, так мы не дамаўляліся. Як можна вясну скараціць? Птушкі не паспеюць з выраю вярнуцца і домікі свае пабудаваць. Лісточкі не змогуць як след распусціцца. Зразумеў, вясну скарачаць не трэба. Тады застаецца лета. Ой, мы на сонейку як досыць не пагрэемся. У рацэ накупацца не паспеем. Назагарацца, кветкі ды ягады назбіраць. Правільна, летнія канікулы нельга скарачаць. Застаецца восень. І восень скарачаць нельга. Мы можам першы званок у школе прапусціць. Ды на каляровым дыване з лісця нагуляцца не паспеем. Тады што ў календары мяняць будзем?
Ну, а коли уезжать, да каждый месяц по два раза полторы. И никому прыгра не будет. Кто зиму любит, зима подолжится. А кто лето, спякота. Год подолжится. А мы у два разы повольни расти почнем. По вашим календары так и отрымается. Усё у два разы за поволеней будет. Отрымливается и вучиться в одном классе мы будем должей. Два года за один. Ой, ну не вельми чекаво. Mm-mm. Але что робить? На всё, дороженькие мои, свой час. Зимой зимовые забавы, летом летние. Коли все добро расплановать, то можно поспеть и на санках покататься, и снеговиков наляпить, и подрыхтоваться до сустречи весны. Вы рассказываете просто, а на самой справе не так легко все отрымливается. А вы поспробуйте спочатку в один и той же час спать кластися. А без мультика кластися спать нека. Вядома, мультика бабяскова. Куферок чаровный, коли ласка, перенеси нас у мультипликацийную каску. Ну, вось, а зараз, деточки мои, любые кветочки, хутенько мыть тварики и отправляться глядеть зимовые сны. Доброй ночи усім! Добра ночь! Вошки закрываются, сны каски починаются. Теплый день отплывая за облаки, синий тень, сонный тень отползая в кут далекий, сбегли зайки все в ряды, смолкли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои дома. Закрывай, баю-бай.